Добрый дзень, гэта Еўрарадыё, у студыі Марыя Вайтовіш. Сёння мы гаворым пра тых, без каго немагчыма праца ніводнай лякарні, пра медсясцёр. У Беларусі іх пастаянна не стае, хаця ў справаздачах усё выглядае амаль бесхмарна. Чаму медсёстры знікаюць з прафесіі, як дзяржава падмальвае статыстыку і як гэта адбіваецца на пацыентах. Пра гэта ўсё не толькі размаўляем з нашым госцем, доктарам і намеснікам прадстаўніцы па сацыяльнай палітыцы АПК Станіславам Салаўём. Вітаю вас. Вітання. Будьце, калі ласка, актыўнымі, задавайце пытанні, пакідайце каментары ў нашым чаце пад гэтым стрымам. Калі для вас гэта бяспечна, таксама падпісвайцеся на наш YouTube-канал Еўрарадыё і таксама падпісвайцеся і завітайце на наш канал «Навокал», дзе мы пакідаем нашыя дакументальныя стужкі. Будзе цікава. Паехалі. Прывітанне яшчэ раз. У справаздачах усё нібыта выглядае стабільна. Але што на самой справе адбываецца з колькасцю медсясцёр у Беларусі? Давай пра гэта з сабой паразмаўляем. Якая сітуацыя на сёння? Ужо даўно мы кажам пра гэтую праблему. Што цяпер? Ну, цяпер мы можам казаць, што мы трохі падлічылі і больш разумеем, што адбываецца. То есть так, гэта такі наша, можна сказаць, памылка, што з 20-го года гучна гучыць, што лекары з'язджаюць, лекараў не хапае, і медсёстры неяк засталіся ў старане, хаця вы вельмі добра падкрэслілі, што зараз праца лекарні, праца ўвогуле медыцыны без сярэдняга звена, гэта медыцына будет 18-го стагоддзя ці 19-го. То есть толькі камандная праца можа даць нам якасную медыцыну. Гэта датычыцца і камунальных служб, таксама датычыцца і тэхнічнага абсталявання, таму медыцына гэта не две рукі і одна галава лекара. Гэта камандная праца, і медсёстры гэта тое звено, без якога нічога працаваць не будзе. Вось, калі казаць пра справаздачу Мінздрава, з ковідам у нас таксама было ўсё добра. Стабільнасць такая, якой пазаздросціць весь свет. Але там адбываецца прыкладна тое ж самае, што адбываецца і з лекарамі. То есть, калі уже не глузіць цифрамі, то прыкладна кожная там можна чацвёртая медсестра усреднённая, яна не працуе па спецыяльнасці, то есть яна знікае. Можа высыходзіць з прафесіі, можа з'язджае ў іншую краіну, можа просто вырашае, што ўсё не цікава і ўходзіць у манастыр. Гэта не мае сэнсу зараз абмяркоўваць, тому што кожная чацвёртая сыходзіць з прафесіі, не дапрацоўваючы да, можна кажучы, пенсійнага ўзросту. І гэта агромная праблема. Гэта праблема не новая, сапраўды правы, гэта праблема старая, і вырашала наша дзяржава, прыкладна так же, як вырашала нахоп лекараў, настаўнікаў, усіх іншых. Больш будзем гатовіць, размеркаванне з 2 гадоў павышых да 5, то ўсё будзе добра. Просто прымусовы труд, вось на 5 гадоў, можна кажучы, ссылку паліклініку такую-то, ці на раён такі-то. А калі ты уже зможаш звольніцца, звольнішся, мы фаера з табой новага прышлюць крепостнога. Вось. Но тут все гэта налажылася на тое, што гэта можа працаваць, такі падход, як робяць, канвеера, выпуску медсесцёр і лекараў, толькі калі ёсць добрая дэмаграфія, калі шмат насельніцтва і яго, прабачце, некуды дзяваць. А паскольку насельніцтва скарачаецца, скарачаецца, ось гэта і прабуксуе. І прабуксуе гораздо в больш горшай форме, чым прабуксуе колькасць лекароў. Таму мы столкнемся з больш востра будзе стаць пытанне, што нам не хапае медсесцёр. У меня такое пытанне. Вось я разумею, чаму статыстыка была няпоўная пасля 19-го года падчас піка ковіда, скажем так, у Беларусі. Давай трохі паразмаўляем яшчэ пра тое, а чаму гэта ўсё працягваецца? Што выкрывае дзяржава? Разумееце, дзяржава не выкрывае нічога. То есть трэба разумець, што для чаго працуе. То есть у нас медаховы здароўя працуе не для таго, каб, умоўна кажучы, сярэднестатыстычны грамадзянін Беларусі, працуючы на БМЗ, атрымаў адэкватную медычную дапамогу, калі, не дай Боже, здарыцца інфаркт і пнеўманію ухопіць. Яна патрэбна, каб гэта ўсё будавала добрую карцінку. Першае, для ўнутранай прапаганды, другое, для жыхара номер 1 у нашай краіне, і трэцяе для, умоўна кажучы, адпаведзі ў МОЗ, у Еўразвязку. Глядзіце, чаму у нас вельмі якасная медыцына. Гэта асноўная цэль, добрая картынка. Гэта ковід вельмі добра праілюстраваў. Тое ж самае адбываецца калі казаць праўду, прабачце, казаць, што у нас все плохо,
что у нас там, почему не кажется, что у нас сельская господарка в убытках, чему не кажется, наши мазы там не выкупляются в стратные предприятия и далее по списку. Потому что это правда, якой, ну, это, а кто это виноваты? 30 годов коррупцию не изучаем, 30 годов медицины поднимаем с колен и далее по списку. То есть мы закрыли это, бо стало больше инструментов при открытой статистике, то, что вы показали в этом исследовании, то, имея даже рваные цифры, ты можешь вельми добро уловить их на плюсне. Тут еще скористаюся моментом, подякую Белполу за те дані, які вони роздобили. Это вельми нам помогло в этой праці. Ось. Подписывайтесь саме на їх YouTube і Telegram. Ось. Тому поймать вельми просто і доказать, що їх кусять. Сказать правду, що у Білорусі жорсткий недоход, гэта признаваць праблему. А праблему в нашай дзяржаве нема. Чыноўнікі спрабуюць трохі масіравацца тым, што вось гэта агульнаміровая праблема, што сапраўды медсестёр не хапае, лекараў не хапае, і гэта сапраўды так. Калі мы паглядзеў, што робіць там, кажучы, Германія, як яны спрабуюць утрымаць у добрым сэнсе слова медсестёр, што спецыяльнасці не глядзяць, што яны выгараюць. Окей, вось так, мы будзем рабіць так. Вялікія перагрузкі, будзем рабіць так. А у нас праблемы няма, заткнулі рты, працуйце боль. Ну, все, тому признать правду, то мы будем пытать правду во всем. Стас, а вось ты кажаш пра дапамогу Белпол, так само запрашаю вас подписываться на іх соцсеткі. Вось я ведаю, што статыстыка і лічбы яны разыходзяцца ўвогуле паўсюль. І у Белстаце, у Мінздарою, у ФСЗН. Так? Каму верыць і дзе шукаць праўды сёння? І вам таксама? Мне так само не верить, никому не верить, бо зараз мы берем три хлусні и спробуем найти в этой хлусне правду. То есть самая наигоршая ситуация в нашей краине в том, что нават не на слове здоровья не ведае, что отбывается в Украине. То есть треба разуметь, что есть статистика, яку не публічна, це вже ФСБН, які нам позволить трохи лепше знать ситуацию. Яна есть, але яна не публічная. А что робить с той статистикой, якая подманывается и низах, и уже на автомате? То есть, что робить, когда вместо панкреатита будут, умовно кажется, будут писать запаление горла, и это будет в статистике. Плюс няня по всем этапам, это такая дефенсивная медицина, когда лекар и медсестра завсёды будут медик виноват, ну, и они будут писать бумаги так, во-первых, будут так, как за это не отрымать нагоняй. Яны будуць выконваць тыя планы, якія давяліся. Можна ўспомніць у прошлым годзе три суды, калі атрымалі прысуды медсёстры і лекары, якія сливалі вакцыны ад ковіда. Яны ж сливалі не потому, что нечым было заняться, или яны какие-то ярые антиваксеры и хотели так выратаваць свет. Яны сливалі, бо разумелі, немагчыма вынесці план, а его патрэбна выпаўніць. І я перакананы, што гэта было не одной, не 3 паліклініках, а у процентов 90 будет. То есть сапраўды информацию не ведае ніхто, и мы продираемся простую сню. Там ліч тых, на якіх можна казаць, да, гэта так, ні у кого нема. Але тое, што мы разумеем, што Мінздрав завышае статыстику мінімум на 15% от той колькости персоналу, завышае на 15% персоналу. Треба разумець, што уже давно лічыць персонал не по фізічных, не по людях, а по фізічных, а по единицах. То есть, умовно кажучи, калі у вас лекар, гэта, на жаль, не такая ситуація, умовно кажучи, працуе на полставки терапевтом, на полставки в этой же поликлинике працуе неурологом и на ставку пульмонологом, то гэта будет две полноценные единицы и 3 специалиста, а человек так это один. И это такая, не печенье, это уже многое правило. То есть ты працуешь с 8 до 4 як лекар, с 4 до 8 годин раніцы приходит некто інший, але у твоем теле, працуе особно, сдает дежурство тебе же, ты принимаешь дежурство, працуешь далее. То есть только 32 годины – это реальность, а ей заборонено. А по-первых, это просто 2 разных человека працуют. Подумаешь, я у одном теле. Бывает.
Ясна, давай разбірацца глыбей. Калі ў дакументах адні лічбы, а ў рэальнасці іншыя, значыць праблема значна шырэйшая. Давай вось вернемся да медсясцёр. Чаму маладыя медсёстры сыходзяць з прафесіі літаральна праз год-два пасля выпуску? Вось якая зараз такая на іх загада накладзеная, што адбываецца? Ну, тут зараз мы пераходзім з лічбу на мае асабістыя думкі, бо гэта праца, якую мы зрабілі, спадзяюся, яна будзе як кропка адліка ад таго, што будзем шукаць далей, аб чым, чаму. То есть відавочна на паверхнасці, якая будзе прычына. Вельмі нізкі заробак. То есть працаваць медсестрой і, умоўна кажучы, гадаваць дзіця, гэта цяжка. То есть чыста з фінансавага пункту гледжання. Гэта праца ў медыцыне, гэта заўсёды такая трохі эмацыйна цяжкая праца, у тым сэнсе, што калі там кажам пра медсестру рэанімацыі, гэта людзі паступаюць людзі, якія паміраюць, сыходзяць на тот свет, ну і ўсё-такі гэта маральна цяжка. Гэта праца з суткамі, калі кажам па стацыянары. Гэта праца з аграмнымі перапрацоўкамі, калі была праца па умовам працы лекараў, то лекары, умоўна кажучы, у чарговую дыягностыку прымаюць у 3 разы больш пацыентаў, чым гэта паложана па штату. І тут трэба разумець, што медсестра таксама робіць у 3 разы больш працы, чым павінна. І плацяць за гэта як за адну працу. Ось. Далей гэта, на жаль, абясцэньванне. То есть у нас да гэтага часу, на жаль, і пацыентаў, і прынцып казаць, у лекараў таксама стаўленне да медсестёр сутыкаецца як дзяўчынка прынесенне там нешта. Медсестра гэта не чалавек, які просто прынесе тое, што напісаў лекар. Гэта паўнавартасная баявая единица, можна так казаць. У Еўропе медсёстры больш аўтаномныя, яны имеюць больш доўгую адукацыю, ніж у нас. Гэта такая же своеобразная ситуація. Але яны больш аўтаномныя, і яны могуць прымаць гораздо больш рашэнні, якія ўплываюць на пацыента. Таму абясцэненне, што медсестрычка, прабачце, гэта просто брыдкачыць. Не здзіўлюсь, калі будем казаць пра тему харасменту на працоўным месцы. Гэта тоже трэба ўлічваць. У нас 97-95%, калі не будет медсестёры, гэта жанчыны. То есть вельмі мала мужчын прыходзіць гэтай прафесіі. Опять-таки, гэта кепска, бо гэта сведка таго, што нешта ў гэтай працы нешта не так. Чаму ж на мужчыне не хацяць ісці? Просто тому, что гістарычна так сталася? Не. Гэта будет То есть харасмент з боку пацыентаў, з боку калег, на жаль, таксама можа быць. Гэта тое, што, я спадзяюся, атрымаецца больш дэтальна изучыць. Але мы павінны гэта вывучаць, мы павінны за гэтым сачыць. Тут трэба разумець, што у нас няма прафсаюзаў. Гэта таксама вельмі дрэнна, бо калі мы кажам пра цывілізованыя краіны, там сапраўды не так часта бываюць прафсаюзы лекараў, а ў прафсаюзы медсесцёр гэта вельмі моцныя структуры, і яны павінны быць, бо медсестра за іх не абаронена. А тут я могу привести простый прыклад. Это было у Франции, есть такая клиника Клермон-Ферран, это центр, где навучаются лапароскопической хирургии амаль со всей Европы. Это такая мекка для оперирующих гинекологов. И пацоўны день, это ближе, кончается пацоўны день, идея операция, загадчик отдела оперует, то есть шеф, можно кажучи. Стоит группа курсантов, он все распавядае, и в один прекрасный момент медсестра просто кажа до побачення, знімає перчатки і просто сыпузится операционной. І все в шоку. А шеф говорит, пробачьте, але гэта, зараз профсоюзы не бадаемся, бо медсестры пришли к шефу, кажуть, слушайте, в директору клиніках все добре, операція тягнеться, ми розуміємо, гэта медицина, но чому нам за гэта не доплачують? Тобто ми нам на 2-3 години задержимо на праці, і ми за гэта нічого, не компенсації. Яны не атрымалі позитивного рішення, і просто, окей, раз мы до 4 на працы, у 4 мы ее павінны скончыць і сысці. Гэта успрымаецца дзіка, і вам кажется, што гэта медсестра там совершила тут злачынства, пакінула пацыента. Но трэба разумець, што гэта та ситуация, где яна могла пакінуць ситуацию, гэта не прывяло да шкоды пацыента, і медсестры получили тое, што они хотели, то есть они получили той умовы, які павінны, але гэта абарона пацыента свайго, бо калі вы будете мець добрую медсестру, гэта горшае. Калі мы будем иметь психот, там 40% медсестер с профессией, бо им гэта просто не доплатите перапрацоўки, гэта ж таксама пострадае пациент. То есть гэта оборона профсоюзная, и она моцна. То есть медсестра сошла, потому что разумела, ее не смогут за гэта там ніяк звольніць, как у нас могут там написать нешта іншае, и звольнили, бо яна оборонна про своих коллежанок. И яны дапамогуць ёй
И что, окей, по закону, працуем по закону. И яны отстояли свои правы и полепшили умовы працы, и атрымалі свою працу. То есть трэба разумець, што медицина — гэта таксама профессия. Мы ж не кажам, што мастер на мазе павінен просто вот, тому што трэба сёння таўтовы здаць, ну, да профессионального мастера на мазе, павінен на 3 гадзіны застацца на працы, працаваць просто потому, што вот мы так любім наш міліцэ. Нет, гэта праца, і трэба наплачвацца. У праціўным выпадку мы будзем мець адток, які маем зараз. Гэта контекстная праблема. Я ў шоцы. З 2025 год мы кажам і нагадваем, што трэба разумець, што медыцына — гэта прафесія, разумееце? Вось прыходзіцца гэта рабіць, ну? Нет, гэта не ў шоце, гэта дзяржаўная палітыка. Бо вельмі проста казаць, што гэта не прафесія, гэта прызванне, і значыць мы можам вам за гэта не плаціць. Бо вы ж ведалі, куды ішлі. Гэта прызванне, вы ж такія добрыя, вось вам грамата. А то, что остается жыццё человека за скобками, и то, что человек повинен иметь семью, кормить детей, отпочивать, это уже никому не нужно. Это призвание, это подвиг, это героизм. Медицина, это профессия, повинна працаваць как система. Без вот этого героического супротиву. Да, у пэўны час героизм потребен, можно сказать про ковид. Калі сапраўды нешта незвычайна здарылася. А у звычайным жыцці гэта павінна працаваць як сістэма. Станіслаў, я зачапілася за твае вось гэтыя словы пра харасмент. Харасмент у медыцыне — гэта нешта новенькае, ці гэта было заўсёды? Ты можаш узгадаць нешта са сваёй практыцы, бо мы ведаем, што медсясцёры, увогуле лекараў заўсёды трошкі сексуалізавалі. У кіно, не ведаю, там набываюць нават там у крамах прадаюцца нейкія там эратычныя касцюмы, так, для медсестрычкі, так, ну і все такое. Вось як было тады, калі ты працаваў, можа, ты нейкія выпадкі ведаеш? І ўвогуле, вось, калі мы сёння гэта кажам, мы гэта проста ўяўляем, ці ёсць факты? На жаль, ёсць факты, і калі мы паразмаўляем, умоўна кажучы, з калегамі, я перакананы, што амаль 100% усе скажуць, што яны либо самі ўдзельнічалі, либо былі сведкамі. Ёсць працы навуковыя з Егіпту, з Еўропы. Гэта такая тема, якая зараз актыўна вывучаецца, такі харасмент, даже нават сексуалізіраваны харасмент на працы. І ўсё-такі на гэтае пытанне я бы не хацеў адказаць, на гэту тему я бы не хацеў казаць па адной простой прычыне. Я спадзяюся, просто я памятаю сябе, спадзяюся, што я ніколі у харасменте заўважаны не быў, але тэарэтычна я той чалавек, які гэты харасмент мог бы... Калі о харасменте будзе казаць мужчына-лекар, якога мы і кажам пра праблему, што мужчыны-лекары дамагаюцца да медсестёр, ну, прабачце, што-то гэта будзе так. Таму гэта я ўсё-такі пакіну да больш экспертнай, той экспертнай групы, якая будзе працаваць у гэтым накірунку, і з гэта я ўсё-такі выйду проста з патугледжання, што неправільна мне пра гэта казаць. Я спадзяюся, што там к концу гэтага года уже будет больше дадатковай інфармацыі, уже будзе даныя, і ты з прыкладамі, і з статыстыкай, і з іншае. Але спадзяюся, об этом буду казаць тыя, што у гэты хто і мае права пра гэта казаць. Бо тэарэтычна можа тое, што я рабіў, а гэта, оказывается, харасмент. Тое ж таксама можа быць. То есть праблема ў тым, што гэта нармалізована. І тыя праблемы, тое, што распачаць у нас нормалізована, там, можа прийти прыклад. 32 гадзіны працы, гэта для любого человека нормально. 32 гадзіны без фото працуюць. Для медиков гэта норма. Хотя по-другому, мы так высоко працавалі. То самое с харасментом. Мы можем не разуметь, что был харасмент, и нават человек, які абсолютно адекватно правильный, але ён паводзіў себе так, як, что увогуле является харасментом. То есть я не лічу, что можно на «ты» размаўляць с медсестрой при пациентах. То есть, калі вы там ординаторстве, вы можете один до одного с коллегами, незалежно, это там медсестра, санитарка, лекар, можете это ты. При пациентах заўсёды на «вы». Это проява, калі медсестры ў палаце будут казаць, там, он кажа, Анечка, зрабі нам тое, гэта будзе ли не паважаць? Ну, на мою думку, будзе. Может быть, нешта, што я рабіў таксама будзе, можа быць, расам, таму пра гэта казаць я ваша дазволу выбеду. Дзякую вялікі. Ну, такія праявы часта ў розных прафесіях, на жаль, праяўляюцца, і мы бачым, таму што я таксама памятаю, што журналісты, девочки,
Наши девочки вам нешта там распавядуць. Что гэта такое? Ну. Понимаете, я разумею этот культурный пласт, то есть и вельмі цяжка различить. То есть все-таки праца гэта праца, я разумею, когда мне накажут, что там загадчик отделения, ему там 70-60 годов, и он просто, и для его это не сестра, я его внучка, и он каже, ну типа, дзяўчынка, делает это каждый без злого умысла, без сексуализованного умысла. Але это так само то, что не повинно робиться. Все-таки дочка у него дома заснула, внучка у него дома заснула, а тут это коллега, и она ему ровня, и она его коллежанка, и все. То есть это такая культура, якая пришла там з патріархальних часов, яку потрібно буде знищати вельмі не то, чтобы хутка, але это сьогодні треба боротися. Вось мне тут паралельна звукарэжысёр зрабіў таксама заўвагу, мы ў звычайным жыцці з табой размаўляем на ты. А тут я з табой размаўляю на ты са мной адказваеш на вы. Мне адказваеш, давай зробім адразу нейкія рамкі, каб як мы з табой размаўляем у эфіры. Давай дамовімся. Зробім такі прыклад для ўсіх. Можешь звертаться на мне на ты. Мне так будет простей. Мне тяжко перестроиться, переходить на ты, публичной коммуникации и на працу. То есть нават ты коллеги, с кем мы могли позапрацу, пойти там в бар посидеть, там наши шутки съездить, нечто инше, нават с ними на праце в особый выкл. То есть, я такое у меня воспитание было. Звычка. Мне с тобой вельмі приемно размовлять буду на ты, але я периодично буду сваливаться на вы. Ага, ясно, все. Зразумеў? Гэта я звукарэжысёру сказала. Дзякуй вялікі, што паразмаўлялі на гэты момант, на гэтую тэму. Вось так, дарэчы, трэба заўсёды, калі ёсць моманты, калі людзі не разумеюць там нейкіх там межаў, усё гэта заўсёды можна, як мы недавно у эфіры размаўлялі на гендерныя тэмы, ртом прагаворваць вось такія моманты. Ртом прагаворыць ачевидна, але трэба разумець, што мы кажам пра, калі павяртаемся к харассменту, гэта павінна быць абарона на ўзроўні вышэй, і нават з гэтай дамовы на працу на ты, я бы гэта просто бы забараняў, гэта вельмі такая плохо будзе гучаць, але з гэтай выбароўся. То есть калі тебе старшы шефа делать, слушай, а давай с тобой на ты сможешь ему адмовіцца? Не. Гэта, по-моему, штатаўская была практика, калі былі падчынёныя, былі заўсёды абаранены, і нават я могу блытаць, але калі я все-таки корректно памятаю, то калі роман между подначаленным и подчиненным добывается, звольняют шефа. Гэта забарона. И люди винялі про клінікі, бо гэта забарона з той пазіцыі, што а можаш ли ты адказаць на такую прапанову, ведая, што гэта твой шеф? Ты не можаш. Гэта такі сапраўдны перакос, гэта ўжо трохі ненармальна, бо ўсё-таки все вольны. Но человек должен полностью адчуваць бяспеку і ведаць, што яго не звольняць па там крыва напісаную бумажку, лепіць ему 3 выгоры і звольняць з працы. Вось для гэтага і патрэбны прафсаюзу. Каб ты быў не адзін сам на сам з праблемай там з вар'ятам шефа, глупым шефам, а ты быў абаронены сваімі сяброўкамі, сваімі калегамі, сваімі, прабачце, товарищамі. И это уже коллектив. И попробуйте звольненным из-за дела. Коли есть коллектив, скажет, что нет. Знаете, что это добрая медсестра, а вы тут пишете на его глючно. И кто еще первый потеряет, губит трассы? ТЭФ, либо отдела, либо это медсестра. То есть это цивилизовано. Угу. Так, гэта адназначна. Давай перайдзем яшчэ. У меня ёсць такое пытанне. Я так разумею, што роля нізкіх заробкаў гэта не адзіная праблема, гэта частка вялікай агульнай праблемы. Правильно? Гэта частка праблемы. То есть, глядзіце, заліць грашыма медицину можно паглядзець на прыклады медицины, мовна кажучы, Арабскія Эміраты і прочее. Туды больш будут ехаць не з пазіцыі комфортного чего проживания, а з пазіцыі заробкаў. То есть поехать заробить гроши вернуться. Можно залить, там, умножить зарплату там зараз медсестер или коротом 5 разов, а ток это скоротить, безумовно скоротить. И добрый, и давать приток буде увеличиваться. То есть гэта, на жаль, можно привести приклад, не злый, але реалистично. Это мобилизация в России. Просто повышаем гроши и будем покупать человеческое жыццё за шалёныя по тым меркам гроши. Так и здесь. Залить грошима магчыма. Але гэта, немагчыма з пункту фінансавых моментаў, все-таки хочется жить у той краіне, где будет приемно жить, а не просто терпеть, тебе добро платят, терпеть, тебе добро платят. Все-таки, А ты можешь агучыць сярэдні заробак медсестёр сёння?
Не. Не? І ніхто не зможа. Чаму? Глядзіць, сярэдні заробак гэта вельмі хітра робіцца. Ён адлічвае, калі мы возьмем вакансію, якая, то есть можна глядзець вакансіі, паўз вакансій. Гэта будзе блізка к сярэдняму заробку. Тое, што будзе публікавацца як сярэдні заробак па краіне, усё класна, але ён даецца па фактычна начислам. Калі я буду працаваць на 1,5 ставкі, мой заробак будзе ў 1,5 разы вышэй, і фармальна ён будзе там выглядаць лепшым. Але по факту я працую на 1,5 ставкі. Опять-таки, можно порвать с працоўнымі спецыяльнасцямі. Праца у нас ставку, а я працую 1,5 разу. То есть, калі там будзе, трэба ведаць коэфіцыенты сумяшчальнасці і іншае. Далей гэта будзе вельмі залежаць ад таго, дзе медсестра працуе. То есть, калі мы кажам пра хірургічныя хірурги, у нас такі атавізы, як высокотехналагічныя хірургічныя аперацыі, за якія павышаючыя коэфіцыенты. То есть, ты адзін раз у месяц зрабіў, тебе там плюс там 300-400 пунктаў в залежнай сітуацыі рублёў сверх. І гэта медсестра зрабіла, а гэта працуе на палатах не зрабіла. І гэта будзе, як ты, Лёна, кажаш, анекдоце, як я ем капусту, ты еш мяса, усе мы едим, а разом едим галіпсу. Трэба разумець, што наша сістэма аплаты працы, то есть покажыць мне таго медыка, хто разбіраецца ў сваім расчётным лісце, где там што напісана, там по 15-20 пунктаў, якія немагчымы. Чым гэта павінна працаваць, як умоўна кажа, то ўжо Польша, калі ты ведаеш, колькі ты атрымуеш за гадзіну твоей працы і кропка. Не без надбавак, прэміі і прочее. Гэта тоже маніпуляцыя. Тебе можна прэмію, гэта пашырэнне. А могу тебе не дать премию не потому, что ты там не, а потому, что это премия, а ты не заслужила. То есть ты заведомо виноватый, ты заведомо должен просить свою зарплату. Но без премии ты это там, нормально тратина заработка можно платить премии. Там и надбавки. Убери на голую ставку, и ты нічога не атрымуеш. І гэта такая маніпуляцыя. А ты не хочаш журыць, не хочаш так і працаваць. Ну, туды і прэмія не положена. Не, гэта не кара. Гэта просто не пашыры. Тому павінна быць празрыса. Ты ведаеш, там 30, там, умоўно кажучи, рублёў каштуе твоя там одна гадзіна працы. Все, 8-часовой працоўны дзень і далее па спісе. Тады гэта будзе празрыса. А так, сярэдні заробак. А его не... Тое, што напісана, нават не звяртаў бы ўвагі. Ясна. Скажи, калі ласка, а як адбіваецца адсутнасць кар'ерных перспектыў і вось такі прафесійны столік, пра які часам размаўляюць, так, на таксама працы медсясцёр у Беларусі? Вельмі коротко, вельмі сцісна могу сказаць. Кожная 4-я медсестра сыходзіць з працы. Дальше можна ставіць кропку. Калі і адна з гэтых прычын таксама, я перакананы, што гэта таксама адна з прычын, што у тебя просто няма развіцця. І ты, а што далей? Куды далей расці? Трэба разумець, што гэта ўсё будзе, не будзе просто только пытанне грашыма, только пытанне там у харасменце, только пытанне там у абесцэнення. Гэта ўсё будзе змешана паміж сабой. І гэта трэба вельмі добра соціолагам працаваць соціолагамі, размаўляць з медсёстрамі, а чаму? Чаму ты сышла? А чаму ты заставайся? А чаму ты сменила место працы? Калі паглядзець, это было, по-моему, 22 года по Могилевской области, коэффициент так называемый, сколько специалистов застаецца у працы после размеркования. У некоторых районах там 40%, просто 60% сыходит после размеркования прошло, и они сошли. Все. Ясно. Ну и... Што я хацела яшчэ... Так, канешне. А ці ёсць фактары, так, пра якія афіцыйна амаль не гавораць, мы гэта ведаем, так, і я б хацела, каб ты назваў, калі можаш, колькі медыцынскіх работнікаў страціла працу пасля падзей 2020 года. Вось уже 5 гадоў прайшло, ёсць некая статыстыка? Официальной статистики нема, можно поглядеть график. Не знаю, то есть тоже документ, что я выразил, можно будет его поглядеть, то есть там будет по оттоку. Это можно подлечить, на жаль, я не так долго подрыхтовался до эфира, и конкретно это не подлечил. Заўсёды можно вернуться к словам польского министра охраны здоровья, что, по-моему, в листопаде 2022 года мы выдали 2000 дозволов на працу для лекараў з іншых краін. 1000 гэта было з Беларусі, 1000 была з Украіны. Таму гэта будзе колькасць ідці там на тысячамі, 100% будем лічыць тысячамі. По графіку отток, калі так, теоретычна, некалькі тысяч у год мы губляли. Павелічэнне было некалькі тысяч у год.
на 20 год. То есть на плюс 2000, ну, это такие вельми грубо, вельми карацей, на жаль, не змогли зробити. Мы это публикуем, эту фразу мы просто переведем в больш чытабельны від і апублікуем. Добра, ну мы кажам пра тысячы спецыялістаў, так? Што гэта азначала для нашай сістэмы? Вось, не ведаю, я чую часам, што прыязджаюць нейкія замежныя дактары, і зноў жа, што Беларусь, сённяшняя Беларусь можа прапанаваць замежным дактарам, калі улады, нашы дзейныя ўлады ў краіне не могуць прапанаваць сваім. Но на самой справе тут трэба казаць не то, што прыязджаюць дактары, а больш карэктна гучаць тыя дактары іностранцы, хто скончыць медычную установу Беларусі, яны застаюцца на працу в Беларусі. І гэта вельмі добра, і нужна любымі сродкамі прымацца падтрымаць гэта лекары. Возможно, мы могли бы, Беларусь могла бы получить свой бенефит от войны между Россией и Украиной, от ворвания российского. Калі б гэтым не ўдзельнічала, тады можна было прыгнуць, што украінскія лекары прыехалі працаваць у Беларусь. Але ў краіне, якая саўдзельнік агрэсіі, ну, гэта амаль немагчыма. Прапанаваць амаль няма чаго, бо калі мы кажам, лекара з Індыі, які хоча слухаць індзі, з Туркменістана, ці з Казахстана, ці з любой другой краін, ён будзе глядзець, ёсць Беларусь, ёсць, можна кажа, Польша. Разніца ў заробку колоссальная. Язык Китая там трэба вывучыць. Ну, вось весь выбор. Вельмі шмат беларускіх дактароў съехалі ў Узбекистан, Казахстан і далей у тыя страны, і они таксама вельмі зразумела. Вельмі добра поймалі гэту волну. Калі мы кажам пра латкі у сістэме, так, сістэма спрабуе рабіць латкі, як можна тлумачыць практыку, калі на месца медсестёр ставіць студэнтаў і інтэрнаў? Студэнтаў і інтэрнаў гэта дебілізм паўнейшы, бо інтэрн павінен, не так інтэрнатура 3-4 разы карацей у Польше. Гэта уже катастрофа. Польша паўно просто страна суседка цивілізованых краінах. То есть во всех краінах лекароў вучаць дольше. Ва Украине, в России, то есть у нас за год платить. И нават у гэты год на повесить працу медсестры. При всей поваге до медсестер, но гэта ты год, які ён павінен стаць аўтаномным лекарем і далей працаваць. А мы на яго будем вешать на яго працу. То есть мы же не будем, мы берем сантехника и вучим его быть, не знаю, электриком. Ну, для чего? Студенты, гэта старая практика, гэта расцэньваюць як подработку, як досвід, але опять-таки, давайте не все-таки не блытаць. Студэнт медык павінен атрымаць адукацыю, каб быць лекарам. Гэта свойны кірунак працы. Студэнт медычнага колледжа павінен атрымаць добрую адукацыю, каб быць добрым фельдшерам, акушэркай, добрай медсестрой. І яны павінны вучыцца свайму, мы павінны вучыцца свайму. Была цікавая праца, якая паказала, што прысутнасць лекара, акушэра, гінеколога на родах, яна пагаршае вынікі рода. Роды павінна прымаць акушэрка, это сярэдняе звено. Лекар патрэбен на праблему. Тое ж самае, ці пра фельдшероў, якія працуюць на хуткай дапамозе. Гэта тыя, хто павінен стабілізаваць чалавека, там не патрэбны лекары, гэта патрэбны добрыя фельдшеры, якія змогуць заінтубіраваць, якія змогуць патэнцыяваць катэтэр, пачаць прыняць жидкасці і прывесці яго ў шпіталь, дзе яго будуць ратаваць. Усе павінны займацца сваім. Тут можна вспомніць гэты жахлівы прыклад, калі настаўнікаў выдернуліся ад спачынку законнага, каб яны паклалі плітку. Вось гэта добры прыклад. Медсестра тут займацца сваёй працай, лабарант сваёй, лекар сваёй, інжынер сваёй. У такім сэнсе ён будзе працаваць. Калі мы хацім, чтобы лекар клаў плітку, медсестра калола дрову, і гэта так працавала абой клеіла, ну, тады мы атрымліваем то, што мы атрымліваем. Усе павінны ад нашай безгрошнай, ад дзяржаўнай, скажем так, глупасці і глупасці, яна траціць кучу грошай пустую, і вынікае, што ремонт аддзялення павінна рабіць сотруднікі. Вот до такое доходзіць. То есть гэта глупства, і гэта адна з прычын. Мы выкідаем шмат грошай, тут будзе не патрэбна, такое абсталяванне, на якім не можам працаваць, не умеем працаваць, просто закапаць. Мы строим шпіталі, які нікому не патрэбны, а просто павялічыць заробкі медсестры, каб ужо статут. Нет. То есть просто простая математика. 40% студэнтаў, якія вучацца ў каледжах, яны са спецыяльнасці. Так не прасці скараціць набор,
а гэтыя грошы, якія патраціцца, павялічыць надбаўкі ў зарплату. Гэта не выглядае проста лагічным. Ну, мы ідзем сваім шляхом. Ясна. Я разумею, што дэфіцыт медсясцёр гэта же вялікая ў першую чаргу праблема і для пацыентаў. Гэта і большыя чэргі, гэта горшая дапамога, рызыка памылак, не? Але ўсё гэта праблема только пациента. Это не проблема державы, это не проблема конкретной медсестры или конкретного лекаря. И в конце концов, медсестра уйдет в косметологию и скажет, горы на синем плане. Заўсёды павінна быць. Только если мы кажем, что давайте полепшим умовы працы медсестры, мы кажем где-то с одной целью, чтобы наш пациент отрывал лепшую допомогу. Заўсёды говорят только про пациента. Не на новое здоровье. Основу в нашей краине у здравоохранения не Министерство здравоохранения, а пациенты. Бо менавіта пациенты платят заробки усім, и чиновникам, и лекарам, и медсестрам. То есть каждый месяц яны оплачивают великую сумму своих грошей, каб гэта функционовало. И яны маюць на гэта право. Тому мы кажем только про пациента. Гэта город для іх. Либо гэта будзе вельмі хутка за 3 хвілінкі агляд, либо гэта будзе чарга ў 3 месяцы, либо гэта будзе неабучаная медсестра на аперацыі і будзе сапсавана нешта і атрымае шкоду, либо гэта будзе неверны разлік дозы, либо гэта хуткая дапамога, якая не зможа рэанімаваць добра, либо это будзе акушэрка, якая нешта зробіць не так і будзе пашкоджана здароўе дзіця ці маці. Гэта пагроза пацыентам. Медсестра гэта не падай таблетку. А ты не спрабаваў вывучаць і параўноўваць досведы і такія сітуацыі ў розных краінах? Ці ёсць яшчэ там сярод нашых суседзяў, можа ў краінах СНД ці там у еўразвязе раптам, да, сітуацыя, каб была падобная да таго, што адбываецца ў Беларусі? Ну, как там, праблемы заўсёды похожыя. Если мы кажем про СНД, то есть в Украине, похоже, будут проблемы, в России, похоже, будут проблемы. У Польши уже будет трохи по-іншому. Не треба изобретать велосипед. Есть тыя практики, якія добра працуюць, якія добра себя зарекомендовали. И самый простой вариант – это переймать их. Не просто вот сегодня мы працуем так, а разумець, что вот мы имеем пункт А, пункт Б, треба идти до пункта Б. И дальше будут дорожные мапы, умовно кажучи. Гэта одна з целей гэтай працы, каб мы трохі разумелі больш па сітуацыю і маглі працаваць сумесна з, скажем так, сестрынскімі арганізацыямі соседних краін на тым, як гэта можна вырашыць. Бо не можа так, што лекар прыйдзе і скажа, ну, а вось цяпер будзем працаваць так, наши дорогие медсястрычкі, цяпер мы працуем так, гэта для вашага блага. Гэта павінна вырашаць медсёстры ў шпіталях, павінны мець свой голас, і яны павінны у гэтым удзельнічаць, і эта ініцыятыва должна быць ад іх, і не чыноўнік рашае, як сябе лепш жыць, а ты вырашаеш, і для гэтага і патрэбна вся гэта праца. Таму я спадзяюся, што мы к этому прыйдзем, і гэта, спадзяюся, лекараў гэта будуць проста як другі бок перагавораў, то все-таки искать тую сістэму, якая будзе задавальняць усіх медыкаў, пацыентаў, і будзе каштаваць так, каб гэта было магчыма аплаціць сродкаў падаткаў. Ты верыш у тое, што магчыма трошкі дастучацца, дагрухацца да менавіта сістэмы ў Беларусі, каб нешта мяняць вось ужо сёння, як ты бачыш гэта? Так і не. На жаль, я добра разумею, што ў Мінахове здароўя працуюць не ідыёты. Там довольно досведченные люди. И у комитета по здравоохранению, и директоры шпиталев, это довольно люди, ну, там бывают неподковость или дурни просто, но это скорее будет неподковость. Пиневич вельми добрый лекарь, добрый организатор. Ну, не всякий, ты добрый интеллект, он ведает свою справу. Это было не его прыгать, робить то с ковидом. Это был приказ. Ты либо працуешь так, либо звольняешься, либо идешь на нары, я тебе не повезе. Просто можно вспомнить, что если попытались вести масочный режим, то потребовали очередь. Тому то есть наши Мінахове здоровья виконували справу, носили картинку для голосатого диктатора. И все.
Коли перекрутить этот сток на голову и все-таки убрать это вот нормально, чтобы Минздрав подотчетен все-таки громадянам, советам, ну, советам министру, парламенту, тогда я перекажу, даже на вот таким составом, на вот по тих законах, які є зараз, у той системі, це вже буде, ну, вельми велика розниця. Але тое, што яны разумеюць, і тое, што яны могуць рабіць, тут я заўсёды памінаю на наш, ну, там, 4-й курс навучання, аперацыя, і з такі досведчаны лекар кажа, значит, так, не принципова, што вы робіце, главное, як вы пішаце. У гэтага пацыента там остры непрост поджелудочной железы, і он, на жаль, скорее всего, помре. Мы постараемся его выратовать. Коли он помре от этого диагноза, мне оторвуть голову. И он бухал, пробачьте, месяц. А может, он падал? И он не помнит. Я так само не помню. О, травма. А травме помереть, он и имеет право в нашей краине. Тому ведем мы лечим его правильно, але, на жаль, пишем то, что от нас самим. Так и есть. Он добре разумеет, але вимушений робити те, що він робить. Ну, ось можна трохи падытожыць, што сёння пры сённяшніх умовах вялікай будучыні ў прафесіі медсясцёру ў Беларусі няма, калі не будуць зроблены пэўныя крокі. І што робяць звычайныя сябры, так? Яны часам кажуць, што ты там сядзіш, так, з'язджай, вось тут шмат працы ў Еўрасаюзе, будзеш атрымліваць добрыя грошы, ўсё. Але мы так сказаць сёння не можам, бо калі мы скажам усім лекарам і медсёстрам, да, з'язджайце з краіны, хто будзе лячыць нашых беларусаў, нашых людзей, якія там застаюцца. І вось у мяне, можа, ты можаш даць нейкую параду, можа, нас слухаюць чыноўнікі, ці людзі, ад якіх сёння залежыць будучыня нашай медыцыны. Што павінны, якія крокі у першую чаргу павінны быць зроблены, каб усё ж такі вяртаць медыкаў і медсясцёр прыватна ў прафесію? На жаль, это не залежит от пинокового здоровья. Пока у нас в шпиталях есть наместники по безопасности в лице КДБшников, я в это просто не переконую. Я сподіваюся, що все-таки завсёды зараз постараться сохранить свое сумление. Это одно, что я могу порадить. То, на жаль, у концлагеря, у ГУЛАГе это сделать будет тяжко. Сумление завсёды повинно все-таки заставаться. Ці пра ўсё мы сёння паразмаўлялі, пра што трэба было азначыць? Можа, я нешта важнае з таго дакладу, які ты мне даслаў дакумента, можа, я нешта не заўважыла? Я надеюсь, что это наша не апошняя размова. Надеюсь, что все-таки тема харассмента вельмі зараз хвалюет. Я спадзяюся, что ты эксперты, твоя праца былі скончаны, ты эксперты, які ў гэтай теме разумеюць і 100 разоў лепш, чым я, яны дапамогуць. Дзякую вам вялікі. Мы будзем сустракацца яшчэ. Я нагадаю, што ў студыі для вас працавала Марыя Вайтовіч. Мы сёння размаўлялі з доктарам Станіславам Салаўём, абмяркоўвалі крызіс у беларускай медыцыне. Дзякуй, заставайцеся з намі. Яшчэ сустрэнемся. Дзякуй вам.